Біблія для маленькіх. Новы запавет. Марнатраўны сын. Ісус расказаў яшчэ адну гісторыю пра Божую любоў. Жыў адзін чалавек, і былі ў яго два сыны. У гэтага чалавека была вялікая гаспадарка. Малодшы сын не захацеў працаваць, але захацеў вандраваць і весяліцца. Ён папрасіў свайго тату аддаць ягоную частку маёмасці. Сын атрымаў грошы, сабраў свае рэчы і пайшоў з дому. Ён не мог дачакацца, калі пабачыць свет. Сям'я са смуткам глядзела, як сын зыходзіць. На пачатку яму падабалася мець шмат грошаў. Ён купляў сабе дарагую вопратку і еў вельмі смачную ежу. Аднак хутка ён выдаткаваў усё, што атрымаў ад бацькі ў спадчыну. Малады чалавек быў вымушаны шукаць, што паесці, і пайшоў працаваць на ферму, дзе гадавалі свіней. Ён быў такі галодны, што нават ежа для свіней падавалася яму смачнай. І тады ён вырашыў вярнуцца дадому. Ён падумаў: «Я скажу тату, што каюся ў тым, што зрабіў. Я не заслугоўваю звацца ягоным сынам. Можа, ён прыме мяне хаця б як свайго працаўніка». Бацька ўбачыў, што ягоны сын вяртаецца. Бацькавы вочы напоўніліся слязьмі, і ён хуценька пабег насустрач свайму сыну. Сын сказаў: «Тата, прабач мяне, калі ласка». У той жа дзень бацька зладзіў вялікае свята. Ён радаваўся ад усяго сэрца і ўсім казаў: «Мой сын згубіўся, але ізноў знайшоўся». Ісус патлумачыў сваю прыповесць. Бог падобны на гэтага бацьку. Ён з любоўю і радасцю прыймае ўсіх згубленых, што навяртаюцца да яго.